Ці разумелі стваральнікі мультфільма «Энканта», пра што насамрэч гэтая гісторыя? Ці можа прынамсі заўважылі другі слой сэнсаў, які вылазіць з-пад покрыва сюжэта, як барлог з нетраў моры? Ці можа быць так, што банальны і прадказальны сюжэт і стэрэатыпныя персанажы – гэта не баг, а фіча? І, наконец, чаму ў гэтай гісторыі насамрэч няма ніякага хэпі-энду? Гэтымі пытаннямі мы стартуем новы фармат, у якім будзем глядзець на розныя фільмы, кнігі і мультфільмы вачыма псіхолага. Дакладней, глядзець буду я, вам раскажу, што ўбачыла, а вы пішыце ў каментарах пра тое, што ўбачылі вы. І сёння абмяркоўваем «Энканта» – амерыканскі мультфільм 2021 года. Дзея адбываецца ў цудоўнай краіне Энканта. У сям'і Мадрыгаль кожны член якой мае нейкі магічны дар, адшукваецца дзяўчынка, якая гэтага дару не мае. А тут і сама магія, якая ахоўвае сям'ю і гэтае месца, пачынае знікаць. І так, яе адновяць. Здагадаецеся, хто? Слушна. Мірабель. Та самая дзяўчынка без магічнага дару. Я нават спойлерам гэта не лічу. Такіх сюжэтаў мы бачылі мільён, і яны заўсёды развіваюцца аднолькава. І тут мы ўзгадаем нашае пытанне. Такая прадказальнасць – гэта баг ці фіча? Каб адказаць на яго, паглядзім на «Энканта» менавіта як на казачную гісторыю. А калі гэта зробім, то ўспомнім, што казкі ўжо шмат хто даследаваў. І найбольш вядомае імя ў гэтай сферы – гэта імя Уладзіміра Яковлевіча Пропа, які, як мы ведаем, даследаваў сюжэты народных казак. Падаецца, дзе Проп, а дзе псіхалогія? Спакойна, спадарства, яны бліжэй, чым падаецца. Што ж мы ўбачым, калі зірнем на «Энканта» вачыма Пропа? А мы ўбачым тое, што «Энканта» – гэта вельмі пропаўская казка. Проп у тым ліку паказаў, што казачны герой – гэта не асоба. Казачны герой – гэта функцыя. То бок, героі адрозніваюцца не асабістымі якасцямі, характарам, гісторыяй, як мы прызвычаіліся, а той роллю, якую яны выконваюць у сюжэце. Проп нават стварыў класіфікацыю такіх функцый ці роляў герояў у казках. Галоўны герой, чароўны памочнік, вартаўнік парога і гэтак далей. Усе яны выконваюць у казцы строга адпаведныя ім дзеянні. Герой выходзіць з дому і выконвае свой квест, памочнік дапамагае, вартаўнік спачатку строіць перашкоды, а потым таксама дапамагае і гэтак далей. З гэтага пункту гледжання няма ніякай розніцы паміж Іванам Царэвічам і Іванам Дурнем, пакуль абодва яны галоўныя героі казкі. А памочнікам можа быць і Шэры Воўк, і Жар-Птушка, і Баба-Яга ў іпастаці памочніка і гэтак далей. Паміж імі няма ніякай асабістай розніцы. Нам, сучасным чытачам, такое ўспрыманне даецца даволі цяжка. І таму казачныя героі нам часта падаюцца плоскімі, сюжэт прадказальным і гэтак далей. Часам мы нават перапісваем казкі на сучасны лад, жадаючы дадаць героям крыху асабовасці. Але вернемся да «Энканта». Што, калі мы зробім наконт яго смелую здагадку а-ля Проп? Што там наогул няма герояў-асобаў? Што, калі персанажы, якіх мы бачым, гэта увасобленыя функцыі, гэтаксама, як у народных казках, і што яны ўведзены ў сюжэт выключна для таго, каб выканаць нейкую ролю і дасягнуць нейкай мэты. Узнікае пытанне, якую ролю, якую мэту? На ўзроўні сюжэта ўсё проста. Мэта – выратаваць магію. Галоўная гераіня, Мірабель, бярэцца за гэта, пачынае выконваць свой квест, а іншыя выконваюць ролю ў асноўным чароўных памочнікаў, скіроўваючы Мірабель ад аднаго квеста да другога. Але мы зірнем глыбей і разбудзем барлага. І вось тут на першы план выходзіць псіхалогія. Задумваліся вы аб тым, што ў нашай псіхіцы таксама няма асобаў? Не, нават у тых, у каго раздваенне асобы. Асобаў няма. І адначасова ўсё, што ў псіхіцы адбываецца, мае сваю функцыю і мэту. Псіхічныя і казачныя прасторы вельмі падобныя.
Зрэшты, нездарма казкі выкарыстоўваюцца як інструмент псіхатэрапіі, а іх герояў з крыху змененымі назвамі сталіся юнгіанскімі архетыпамі. Калі гэта так, то чаму не выказаць думку, што ўвесь сусвет Энканта – гэта ўвасабленне псіхічнай рэальнасці аднаго чалавека, а падзеі мульціка – гэта метафора таго, што адбываецца ў галаве, ці душы, ці ўнутраным свеце адной гераіні. Ну, адначасова, паколькі чалавечая псіхіка працуе прыкладна аднолькава ў розных людзей, то гэта карціна і таго, што можа адбывацца з намі у некаторых абставінах, у якіх даведаемся неўзабаве. Ну а на пачатку высветлім, што ж гэта за гераінь. Каб знайсці адказ, вернемся да мульціка. Ці заўважалі вы, што гісторыя сям'і Мадрыгай пачынаецца задоўга да таго, як галоўная гераіня, Мірабель, высвятляе, што ў яе няма магічнага дару. Усё пачынаецца насамрэч з яе бабулі, Абуэлы па-іспанску. Вось яна. І пачынаецца зусім не казачна. Абуэла яшчэ маладой дзяўчынай вымушана бегчы ад вайны разам са сваім мужам і тройняй немаўлят. Жудасны сюжэт, на жаль, вядомы зараз занадта многім. Падчас уцёкаў муж Абуэлы, Педро, гіне на яе вачах. І менавіта ў гэты момант з дапамогай магіі чароўнай свечкі ўзнікае Энканта. Узнікае, заўважце, у вельмі канкрэтны момант, калі гераіня атрымлівае вельмі моцны псіхічны удар, іншымі словамі, у момант псіхічнай траўмы. Ну а з траўмай наша псіхіка можа зрабіць толькі две рэчы. Альбо пераварыць, перажыць, уключыць гэты боль у жыццёвы досвед чалавека, альбо, калі удар занадта моцны, закапсуліраваць траўму, як бы аддзяліць яе ад іншых частак асобы і схаваць куды падалей, у падсвядомы. Так і існуем. Кантэйнер з траўмай асобна, астатняя псіхіка асобна. І падавалася б, што гэта не так і дрэнна. Але гэта як з радыеактыўнымі рэчывамі. Траўма памалу сочыцца з гэтага кантэйнера і атручвае нас. З наступствамі гэтага атручвання мы яшчэ сустрэнемся ў Энканта. А зараз вернемся да метафоры аддзялення болю ад псіхікі. І ўспомнім, як жа менавіта утвараецца Энканта. Вырастаюць горы, якія, увага, аддзяляюць Энканта ад знешняга свету, свету, у якім Абуэла была бежанкай і ў якім страціла мужа. Ну, напэўна, вы ўжо здагадаліся, што пасля гэтага свет Энканта для мяне адназначна стаўся светам неперажытай траўмы і жалобы бабулі Абуэлы, што называецца welcome. Што ж мы знаходзім у Энканта і каго там сустракае? Некалькі пакаленняў сям'і Мадрыгай, у якой Абуэла ўжо матрыярх, і дзе кожны і кожная мае нейкі магічны дар ад той самай чароўнай свечкі, якая ўтварыла гэтую мясціну. Заўважым, навошта ім патрэбныя гэтыя дары. Дары ім патрэбныя для таго, каб падтрымліваць Энканта, каб уся іх даліна, увесь горад заставаўся такім жа цудоўным, як раней. У рамках нашай тэорыі, дзе Энканта гэта спосаб уратавацца ад неперажытай траўмы, дары патрэбныя на тое, каб падтрымліваць ілюзію шчаслівага, прыгожага жыцця, а жудасныя ўспаміны, траўматычны досвед трымаць як мага далей ад яго, за гарамі. Тыя ж, аднак, нікуды не зніклі, гэтыя ўспаміны нікуды не зніклі, і таму становіцца цалкам зразумела, чаму запасы магіі ў нейкі момант пачынаюць сыходзіць на нет. Але пра гэта пазней. А пакуль пазнаёмімся з 3 гераінямі і іх дарамі. Мы памятаем, што ў псіхічнай прасторы, адначасова ў прасторы казачнага свету, персанажы – гэта функцыі. І таму я б наважылася сказаць, што кожная з гераінь – гэта ўвасабленне таго, што людзі робяць, каб выжываць ва ўмовах пастаяннага атручвання з кантэйнера траўмы. Мы таксама ўсё гэта робім, зараз пабачыце. І так, знаёмцеся. Луіза – волатка. Мае звышнатуральную фізічную сілу. Яна і раку паверне, і аслоў збярэ, і касцёл на сабе перанясе. Ці ж вам такія не сустракаліся? Моцныя жанчыны, якія і каня на скаку астановяць і в гарячую ізбу вайдуць. Гэтая моц можа праяўляцца па-рознаму.
Часам гэта моцныя чытаць каменныя на эмацыйным узроўні жанчыны і таксама мужчын. Яны ніколі слязінкі не пральюць, а толькі сцяўшы зубы церпяць, рвуць жылы, ідуць наперад, верачы, што хлопчыкі не плачуць, добрыя людзі не злуюцца, а нармальныя не соплі на кулак наматваюць, а справы робяць. Пяшчота, спачуванне, сум, страх, адчай, суцяшэнне? Не чулі. А часам гэта такія людзі-ровары, якія заўсёды ў руху, з дому на працу, з працы на дачу, з дачы ў краму, з крамы да суседскага сабаку выгульваць, а потым дома вячэру гатаваць, падлогу мыць і кашулі прасаваць. Іх асабліва шмат сярод старэйшага пакалення, бабулі, дзядулі, якія прайшлі вайну. Але і ў мірны час гэты патэрн захоўваецца. Заўсёды быць у руху. Каму з нас не казалі ў дзяцінстве: «Чаго ты тут на канапе валяешся, рабіць няма чаго? Я зараз табе справу знайду». А потым людзі вырастаюць, і гэты голас па-ранейшаму гучыць у іх галаве. Яны не могуць проста прылегчы, паваляцца з кнігай ці паглядзець фільм без разбуральнага пачуцця віны, часам самі не разумеючы, адкуль яно ў іх бярэцца. Проста нічога не рабіць недапушчальна. А калі недзе паблізу яшчэ маячыць кантэйнер з траўмай, то гэта папросту небяспечна. Толькі расслабіўся, палезуць думкі, успаміны, пачуцці. Вось і ў Луізы вока дёргаецца. За тое, як яна спявае пра сябе, никогда не бывает мне больно. Другая героиня – Пепа. Ось яна. Яе дар – уменне кіраваць надвор'ем. Над ёй у мульціку нават хмара пастаянна плавае наўпрост над галавой. Клопат у тым, што прымальным лічыцца толькі добрае надвор'е, а добрым яно бывае тады, калі сама Пепа спакойная, радасная, вясёлая, адным словам, калі яе пачуцці прыемныя і сацыяльна прымальныя. У нейкі момант, калі яе штарміць эмацыянальна, хмара таксама пачынае кідацца маланкамі, і яна пачынае панічна прыгаворваць: сонечна, зараз сонечна, што, канешне, не працуе. І гэта таксама шмат каму знаёма з дзяцінства. Хлопчыкі не плачуць, як табе не сорамна баяцца, добрыя дзяўчынкі не спрачаюцца і гэтак далей. Але гэта таксама і метад падтрымліваць энканта, то бок трымаць на адлегласці траўму. Я забараняю сабе тыя эмоцыі, якія былі звязаныя з траўмай. Часта гэта падсвядомае рашэнне. Мы можам нават не звязваць пачуцці з траўмай, ці і саму траўму не памятаць. Але падсвядома гнеў на грубіяна, які адтаптаў вам нагу ў трамваі, можа быць вельмі звязаны з гневам на бацьку, які біў вас у дзяцінстве. І калі вы не хочаце зліцца на яго, то вымушаны адключаць гнеў наогул. Псіхіка здольная на такія фокусы. Але ва ўсяго ёсць цана. Мы можам альбо адчуваць усё, альбо нічога. А нічога не адчуваць – гэта дэпрэсія. Стан, які людзі, што яго перажываюць у цяжкай форме, апісваюць як смерць зажыва. І трэцяя гераіня – Ізабела. Дзяўчына – Кветка. Кветкамі яна упрыгожвае ўсё навокал у нейкіх прамысловых маштабах. Кветкі ўсе як адна неверагодна прыгожыя, што і дае нам разуменне гэтага спосабу даваць рады траўме. Весці знешне ідэальнае жыццё. Быць такой, як трэба, слухацца старэйшых. Па сюжэту Ізабелу хочуць выдаць замуж за хлопца, якога яна не кахае, але яна гатовая пайсці на гэта дзеля сям'і. Выдаваць вонкі ідэальна прыгожую вітрыну. Як у той песенцы: «Красиво одевается, красиво говорит, и знает в совершенстве английский и иврит». Думаю, і такія людзі вам таксама сустракаліся. У іншых членаў сям'і ёсць яшчэ іншыя здольнасці, але гэтыя паказаныя найбольш ярка. Быць каменным ці чалавекам-роварам, не адчуваць ці быць ідэальным. І ўсё добра, пакуль у сям'і Мадрыгаль не з'яўляецца Мірабель, дзяўчынка без магіі. Менавіта яна заўважае, што магія падыходзіць да канца. Іх прыгожы казачны дом пакрываецца трэшчынамі, чароўная свечка пачынае мігцець. Хто ж такая Мірабель у рамках нашай гіпотэзы? Можа стацца так, што чалавек стамляецца і не мае больш сіл, каб трымаць траўму дзесьці за гарамі. Бо гэта, канешне, бясконца цяжка. На тое, каб не адчуваць, ці быць моцнай, ці быць ідэальнай, траціцца каласальныя аб'ёмы рэсурсаў. Мірабель – гэта адмова ад гэтых стратэгіяў. Но калі чалавек больш не адпіхвае траўму ў цёмны кут, то яна пачынае набліжацца. Не дзіва, што сусвет энканта пачынае разлазіцца па швах.
Зрэшты, ёсць яшчэ адзін чалавек, які ведае пра тое, што магія сыходзіць. Гэта дзядзька Бруна, дар якога бачыць будучыню. Але пасля таго, як ён бачыць у будучыні заканчэнне магіі, яго выганяюць з сям'і і забараняюць успамінаць нават ягонае імя. Хто ж такі дзядзька Бруна? Гэта таксама частка нашай псіхікі. Тая самая, якая ведае, што недзе там ёсць траўма, і што тая ідэальная вітрына, якую мы стварылі, не больш, чым ілюзія. Людзі з траўмай старанна выганяюць такога Бруна са свядомасці, не слухаюць яго, адгароджваюцца тымі метадамі, што мы ўжо апісалі, а мо і чым горай, алкаголем, напрыклад. Але вось што цікава з гэтым персанажам. Яго, канешне, выгналі, але ён нікуды не сышоў. Насамрэч, ён жыве недзе ў сценах дома, прам як Васіліск у Гары Потары і таямнічай зале. І нават праз шчылінку ў сцяне глядзіць на галоўны зал дома, у якім збіраецца ўся сям'я, самае сэрца Энканта. Гэта выдатная метафора траўмы. Веды пра яе заўсёды дзесьці вельмі побач. Потым Мірабель знаходзіць дзядзьку Бруна. Веданне пра траўму і нежаданне больш яе адштурхоўваць аб'ядноўваюцца. Магія трашчыць па швах, цудоўны, амаль што жывы дом разбураецца, і ў нейкі момант бабуля Абуэла і Мірабель аказваюцца на беразе ракі, там, дзе загінуў дзядуля Педра і дзе пачалася Энканта. Вельмі тэрапеўтычная думка. Каб мець шанец такі прапрацаваць траўму, трэба да яе вярнуцца. Адбываецца размова бабулі і ўнучкі, падчас якой Мірабель кажа: «Бедная, как же ты натерпелась». Такая мікратерапія і вельмі слушная тэрапеўтычная стратэгія. Зрабіць ужо нічога нельга, дзядуля не вернецца. Але тое, што можна зрабіць, гэта прызнаць пачуцці і перажыць іх. Тут вельмі важная роля умоўнага сведкі. У жыцці гэта тэрапеўт, ці нейкі ваш сябар, а ў мульціку Мірабель. Гэты сведка кажа: «Так, гэта было страшэнна. Гэтага не мела адбыцца. З табой не мелі права так абысціся. І ты сапраўды вельмі пакутаваў ці пакутавала. Мне вельмі шкада, што гэта было так. Я вельмі табе спачуваю». Пасля гэтай размовы справа як быццам ідуць на лад. Галоўным чынам у тым, што звыш здольнасці дзяўчын, якія былі гіпертрафіраваны і раздзьмуты дзеля таго, каб змагацца з траўмай, становяцца звычайнымі чалавечымі якасцямі. Володка Луіза навучылася не толькі працаваць, але і адпачываць. Пепа прыняла розныя эмоцыі і рознае надвор'е, якое яна можа гэтымі эмоцыямі зрабіць. А Ізабель не пайшла замуж за некаханага і стала вырошчваць не цудоўныя кветкі, а калючыя касабокія кактусы. Ну а дзядзьку Бруна, канешне, вяртаюць у сям'ю. Што лагічна, бо расшчапляць псіхіку больш няма патрэбы. І ўсё было б добра. Але вось што мяне бянтэжыць. Чаму не знікаюць горы? Мы памятаем, што яны ўзніклі, каб аддзяліць цудоўную Энканта ад жудаснага знешняга свету. То бок, каб закапсуліраваць і выцесніць неперажытую траўму. Цяпер траўма перажытая, а значыць Энканта мела зліцца з астатнім светам. Гэтаксама, як ва ўсіх нас бываюць добрыя моманты, бываюць дрэнныя, часам нам радасна, час страшна, балюча. То бок у кожнага ёсць нейкая ўнутраная Энканта, стан шчасця, пачуцця бяспекі і так далей. Але ёсць і іншыя станы. І па-другое, вяртаецца магія. Дом, які адбудавалі простымі чалавечымі сродкамі з дапамогай усяго горада, што файна, зноў ажывае, становіцца чароўным домам. І Энканта аднаўляецца і становіцца зноў нейкім чароўным месцам за гарамі. На што? Шчыра кажучы, я не зразумела гэты сюжэтны ход. Таму для мяне так і засталося незразумелым, ці ведалі стваральнікі фільма, аб чым яны здымалі. І, адпаведна, чаму ж яны так безлітасна паступілі з персанажамі, не даўшы ім вярнуцца ў звычайны свет. А як вы мяркуеце? Як вам такі фінал мульціка? Падзяліцеся ў каментарах, а заадно, канешне ж, раскажыце, што вы думаеце пра Энканта. Пра што гэты мультфільм для вас? Ці адгукаецца ў вас маё бачанне? Ці вы, можа, заўважылі нешта сваё, аб чым я не расказала? І, канешне, калі вы хочаце, каб мы паглядзелі разам яшчэ што-небудзь, то таксама дасылайце ў каментары прапановы. А калі гэтае відэо было вам карысна, то не забудзьцеся пра лайк, падпіску і званочак. Запрашайце сяброў і дзяліцеся з імі гэтым відэа. Гэта мае сэнс.